Радок беззбройны і бясспрэчны, слабым адзіна верны шчыт. І не знікаць паэтам вечна, у вечнай песні жывучы. Калі пайду з юдолі гора, не скончыўшы найлепшы сказ, то Божы свет мяне паўторыць, як паўтараў ужо не раз. Як моры, зоры і азёры, якія ў вечнасць забяру. Свет шчодры, свет мяне паўторыць. Ну а не свет, дык Беларусь мне досыць. Добрый дзень, прыхільнікі беларускай літаратуры. Сёння з вами мы пагаворым пра жыццё і творчасць вядомага беларускага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. 26 лістапада споўнілася 95 год з дня яго нараджэння. Уладзімір Сямёнавіч Караткевіч – гэта класік беларускай літаратуры, празаік, паэт, перакладчык, літаратуразнаўца. Нарадзіўся Уладзімір у 1930 годзе ў горадзе Орша Віцебскай вобласці. Бацька яго, Сямён Тимофеевич, працаваў у фінансавых органах. Маці, Надзея Васильевна, спачатку працавала настаўніцай, а потым стала хатняй гаспадыняй. У сям'і, акрамя Уладзіміра, было яшчэ двое дзяцей – сын Валерый і дачка Наталья. Сям'я вызначалася вялікай інтэлігентнасцю. Вялікі ўплыў на маленькага Валодзю аказаў яго дзед Васіль па лініі маці. Ён валодаў не толькі вялікім жыццёвым вопытам, а і быў дасціпным апавядальнікам. Менавіта ад яго Уладзімір пачуў шмат казак і народных паданняў, а таксама пераняў любоў да прыроды. У доме бацькоў была свая уласная бібліятэка. Валодзя не толькі любіў слухаць казкі і гісторыі, якія яму чыталі старэйшыя, але і дадумваў развіццё сюжэтаў. Амаль у 4 гады Валодзя навучыўся чытаць і стаў актыўным наведвальнікам гарадской дзіцячай бібліятэкі. Па ўспамінам яго родных, у 6 гадоў ён напісаў першыя свае вершы. Акрамя гэтага, Валодзя захапляўся маляваннем і займаўся ў музычнай школе. У 1938 годзе Валодзя пайшоў у школу ў горадзе Орша. Пасля заканчэння 3 класа у пачатку лета 1941 года ён паехаў у Маскву у госці да сястры Наталі. І вярнуцца дадому ўжо не змог. Пачалася Вялікая айчынная вайна. І толькі ў жніўні 1943 года ён змог сустрэцца з бацькамі у горадзе Арэнбургу. Вайна сабрала ў іх сям'і сваю даніну. У кастрычніку 1941 года на фронце загінуў старэйшы брат Валодзі, Валерый, а жонка Валерыя Вольга была загублена акупантамі. Летом 1944 года, пасля вызвалення савецкімі вайскамі горада Кіева, Уладзімір Караткевіч разам з маці прыязджае ў гэты горад да сваякоў. І менавіта гэты горад так усхваляваў пісьменніка сваімі старажытнымі велічнымі помнікамі, што ён зацікавіўся яшчэ больш гісторыяй. Пад уплывам уражання ў 1972 годзе ён напіша аповесць «Лісце каштанаў». Гэта усхваляваны і журботны аповед пісьменніка пра свой лёс і лёс свайго пакалення. Дзяцінства і юнацтва чыё было апалена вайной. Восенню 1944 года сям'я Караткевічаў вярнулася ў Оршу. З 1946 года Караткевічы сталі жыць ва ўласным доме. Менавіта сюды пісьменнік прыязджаў і работаў над сваімі творамі. Свайму роднаму гораду, людзям ён прысвеціць верш Орша, дзе выкажа шчырую любоў да бацькоўскіх мясцін. Як толькі цёмнаю ноччу вочы свае закрываю, адразу я Оршу бачу з яе неяркай красой, з бярозамі над аршыцай, з вясёлым сонейкам мая, з блакітам першых пралесак у косах каханай маёй. Тут нарадзіліся думкі, воля, імкненні, жаданні, тут стаў я сынам краіны, апален яе агнём. Таму і люблю я Оршу першым вялікім каханнем, якое не знікне, пэўна, нават з маім жыццём.
У другой палове 40-х гадоў Уладзімір Караткевіч працягвае вучыцца ў школе. І менавіта тут ён аддаў даніну літаратурнай творчасці. Ён пісаў вершы. Казаў, што амаль 200 вершаў ён напісаў, але нікому іх не паказваў. Настаўніца Грыневіч, кіраўнік літгуртка, падтрымала юнага паэта. І ў рукапісным часопісе «Званочак» з'явіліся вершы Караткевіча, а таксама аповесць «Загадка Неферціці». Гэты часопіс выпускалі ўдзельнікі літгуртка. У 1949 годзе Уладзімір Караткевіч пасля заканчэння сярэдняй школы паступіў на рускае аддзяленне філалагічнага факультэта Кіеўскага дзяржаўнага універсітэта імя Шаўчэнкі. За годы вучобы праявіў сябе як здольны студэнт. Шмат чытаў не толькі кнігі замежных класікаў, але і рускіх, беларускіх, польскіх і украінскіх. У Кіеве Уладзімір Караткевіч працягваў складаць вершы на беларускай і рускай мовах. А ў 1950 годзе літаратарам-пачаткоўцам быў створаны першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». Апісаныя падзеі ў кнізе адбываюцца 80-е гады 19 стагоддзя. Падарожнічаючы па Беларусі ў пошуках старажытных легендаў, Андрэй Беларэцкі трапляе ў маёнтак Балотныя яліны. Знаёміцца з гаспадыняй маёнтка Надзеяй Яноўскай. Па яе словах, у маёнтку жывуць прывіды. Па начах тут блукаюць блакітная жанчына і малы чалавек, а па наваколлях гойсае дзікае паляванне караля Стаха. Надзея Яноўская іх вельмі баіцца. Андрэй Беларэцкі у містыку не верыць і вырашае высветліць, хто палохае Надзею Яноўскую. У 1954 годзе Уладзімір Караткевіч закончыў універсітэт і да 1956 года працаваў настаўнікам рускай мовы і літаратуры у вёсцы Лісавічы Трашчанскага раёна Кіеўскай вобласці. У ліпені 1955 года у часопісе «Полымя» быў надрукаваны верш Уладзіміра Караткевіча «Машэка», які быў прысвечаны герою беларускіх легендаў. Па словах самого пісьменніка, гэта быў пераломны момант. І тады ён пераключыўся на літаратурную творчасць. У 1956 годзе Уладзімір Караткевіч вярнуўся на родзіну і да 1958 года працаваў настаўнікам у 8-й сярэдняй школы горада Оршы. Гэта быў перыяд плённай пісьменніцкай працы. У 1957 годзе Уладзімір Караткевіч быў афіцыйна прызнаны сваімі калегамі і быў прыняты у Саюз пісьменнікаў БССР. У 1958 годзе выйшаў яго першы вершаваны зборнік «Матчына душа». І ў гэты час ён дапрацаваў аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». А яшчэ напісаў п'есу «Трошкі далей ад месяца», якая так і не была надрукавана. Сур'ёзныя задумы маладога пісьменніка патрабавалі добрых ведаў. І з 1958 года па 1962 год Уладзімір Караткевіч вучыцца ў Маскве. Спачатку на вышэйшых літаратурных курсах, а потым на вышэйшых сцэнарных курсах. З 1962 года Уладзімір Караткевіч пераязджае ў Мінск і засяроджваецца на творчасці. У гэты перыяд выходзіць яго другі паэтычны зборнік «Вячэрнія ветры», зборнік прозы «Блакіт і золата дня». Шмат зрабіў Уладзімір Караткевіч і для беларускага кінематографа. Ён напісаў некалькі сцэнарыяў да дакументальных фільмаў, а ў 1967 годзе паводле сцэнарыяў Караткевіча выйшлі кінафільмы «Хрыстос прызямліўся ў гародні» і «Залішняе». У канцы 1960-х гадоў Уладзімір Караткевіч пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Валянцінай Браніслаўнай Нікіцінай. Яна была гісторыкам, кандыдатам навук. Да сустрэчы з Уладзімірам працавала выкладчыкам у Брэсцкім педінстытуце. Пераехаўшы ў Мінск, стала навуковым супрацоўнікам у Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору Акадэміі навук Беларусі. Займалася традыцыйнай нацыянальнай культурай, шмат ездзіла па Беларусі з мужам. Сям'я жыла дружна, але, на жаль, дзяцей у іх не было. У атамны век
у пластмасавы век нянавісці і любві. Жыў сабе на зямлі чалавек, не з пластмасы, а з плоці і крыві. Лічылі паэтам, у ранг узвялі. Ён жыў, спрабаваў пісаць, і ён пакахаў, як на гэтай зямлі не кожны ўмее кахаць. І была яна, хай далёка не першая, і сонца агонь яе залаціў. Многа вершаў, дурацкіх вершаў, добрай гэтай паэт прысвяціў. Ён з ёю плыў за сіняе мора, у глыбіні вякоў накіроўваў свой спеў. І нават пад зоры, чыстыя зоры, не ўмеючы лётаць, з ёю ляцеў. Прыпомніўшы вочы, шэрыя, сінія, ён змяць не мог бы нават травы. Ён за яе пад скаламі гінуў, стократна мёртвы і зноў жывы. 1970-е гады адзначаны новымі дасягненнямі ў творчасці Владзіміра Караткевіча. Асабліва хочацца вызначыць нарыс, які напісаны ў 1971 годзе пад назвай «Зямля пад белымі крыламі». Ён расказвае пра Беларусь, пра яе гісторыю, культуру і прыроду. Повесць розных часоў увасобілася ў вядомым творы Владзіміра Караткевіча у яго рамане «Чорны замак Альшанскі», у якім спляліся гістарычныя аспекты і сацыяльна-псіхалагічныя, а таксама каларытныя характары. Я слышал, судья заговорщики собрали большую казну. Ее нашли? А где эта казна теперь? 400 лет ее искали, да и до сих пор ищут, найти не могут. Может быть, она такая одна и находится здесь у нас. Там есть тайник. Я знаю, где книга. Вы единственный человек, который мне может помочь. Вы сказали, что у вас было видение. А вы, собственно, кто? Я врач, психиатр. Ты меня предала, Картислава. А что в этом послании? Пока не ясно. Цяжка знайсці той жанр, у якім не спрабаваў бы свае сілы Владзімір Караткевіч. У яго творчым арсенале паэма, аповесць, апавяданне, раман, кінасцэнарый, балет і шмат іншага. Владзімір Караткевіч – гэта асоба, пра якую можна гаварыць бясконца. І бясконца адчуваць гонар за яго як пісьменніка і як чалавека. У 1977 годзе не стала маці Владзіміра, Надзеі Васильевны. У 1983 памёрла яго жонка, Валентина Браніслаўна. Владзімір Караткевіч вельмі перажываў гэта гора, але працягваў вандраваць. У адной з іх хваробы абвастрыліся, і 25 ліпеня 1984 годзе на 54-м годзе жыцця Владзімір Караткевіч памёр. Пахаваны ён у Мінску на ўсходніх могілках. Чытайце кнігі Владзіміра Караткевіча і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.